Напіўся, зваліўся. Коротка пра смерць Янкі Купалы. Зразумела, гэта афіцыйная версія. Маўляў, злоўжываў чалавек і 28 чэрвеня 1942 году п'яны, зразумела, зваліўся у лесвічны пралёт гасцініцы «Масква». Але мы паспрабуем разабрацца ў гэтай дзіўнай, заблытанай гісторыі, а вы можаце самастойна зрабіць усе высновы. Наогул, давайте зададзімся пытаннем, што Купала рабіў у той Маскве. 30 чэрвеня 41 году паэт з жонкай Уладзіславай Францаўнай з'ехалі з дачы ў Ляўках на ўсход, бо немцы былі зусім блізка. Спачатку ў Маскву, а далей у Печышчы, гэта каля Казані. Дарэчы, дом, дзе жыў Купала, разам з архівам згарэў у Менску цягам бамбардыраванняў. Купалу тэрмінова выклікаюць у Маскву тэлеграмы 4 чэрвеня 42-го. Што важна, без жонкі. Катэгарычна без жонкі. Купала разгублены, а чаго так? І пра разгубленасць кажа і той дзіўны факт, што ён забыў перад ад'ездам не толькі чамадан, але і нават таблеткі. А чалавек не малады. 7 ліпеня яму мае быць 60 год. Юбілей, дарэчы, цікавая тэма. Бо у тым самым 42-м юбілей таксама у Якуба Коласа. Мае быць ажно ў лістападзе, але рыхтуюць яго яшчэ з вясны. Юбілей Купалы цішыня, а ён вось-вось уже мусіць быць у ліпені. Гасцініца «Масква» вышэйшы ўзровень, нумар 414. У афіцыйнай версіі упарта фігуруе алкаголь. Але дактары забаранілі Купалу піць, за што на яго нават крыўдзіліся сябры. Ключовы дзень 28 чэрвеня. Па сведчаннях Купала вельмі бадзёры. Што важна, у яго ёсць планы на наступны дзень. Выступ на радыё перад беларускім народам, які меў транслявацца на занятую немцамі акупаваную тэрыторыю БСР. Падзея важная, асабліва не пабухаеш, калі ты адказны чалавек. І забраць ганарар трэба за кнігу. Пішуць, што у Купалы ва ўмовах эвакуацыі у Татарстане быў нават цукар і тытунь, што лічылася раскошай. Таму тыя грошы, верагодна, таксама вельмі важны істотны момант для ягонага фінансавага становішча, і, зразумела, дабрабыта жонкі. Вечар 28-го. Беларускія пісьменнікі сабраліся ў нумары Міхася Лынькова. Нумар той 1034. Лынькоў, Глебка, Крапіва, Броўка. Нібыта пералічыў вуліцы Менска. Кампаніі перажыўшых чысткі. Ніхто з іх не пакінуў пра той вечар і падзеі падрабязных успаміну. Цікава, чаму так? Яны ж усё ж такі пісьменнікі, літаратары. Размовы туды-сюды. У 22:10 Купала выходзіць з нумару. У 22:30, па афіцыйнай версіі, падае долу ў лесвічны пралёт і разбіваецца насмерць. У той гасцініцы ўсё абшыта мармурам, нават парэнчы, таму без аніякіх шансаў. Дарэчы, будыніну тую разабралі ў 2004 годзе, але беларускія музейшчыкі вынеслі адтуль фрагменты сходаў і парэнчаў. Нібыта і ўсё. Але што кажа нам афіцыйная версія? Гэты выпуск праекта «Заглянне сонца» зроблены для беларусаў, дзеля беларусаў і на грошы саміх беларусаў. Вось так вось, натуральна, цалкам. Гэта даказвае нашу гатоўнасць і здольнасць браць на сябе адказнасць і рабіць уласны выбар. У тым ліку выбар, што глядзець на Ютубе. Калі хочаце дапамагчы нам, адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відоса. Вы вельмі крутыя, дзякую вам вялікі. Прыемнага прагляду. Па-першае, у Беларусі наогул няма ніякіх дакументаў на гэтую тэму. Таму ў 90-е нашы звярталіся ў Расію. Напрыклад, гэтым займаўся наш знаны паэт Уладзімір Някляеў. Па маёй інфармацыі, кажа ён, крымінальная справа існуе і захоўваецца яна ў архіве прэзідэнта Расійскай Федэрацыі, былым архіве ЦК КПСС. Але, канешне, у руках яе ніхто не трымаў. Тут і далей мы будзем перыядычна звяртацца да таго, што накапаў Някляеў у гэтай справе. Бо чалавек нават напісаў мастацкую кнігу на гэтую тэму «Ген Бен Геном». Не так даўно яна была прэзентавана. Зразумела, у межах вечности. Есть спецсообщение на имя Берии. 28 июня в 22 часа 30 минут в гостинице «Москва» упал в лестничную клетку и разбился насмерть поэт Белоруссии Луцкевич Иван Доминикович. Слухайте, а чаму Луцкевич, а не Луцевич? Бо Янка Купала, гэта, все мы ведаем са школы, псевдонім. Але па пашпарту таксама все мы ведаем са школы, ён Луцевич Иван Доминикович. Гэта вельмі важна. И давайте мы пасля крышечку позднее про это поразмовляем. Покуль идем далее. Происшествию предшествовали следующие обстоятельства. В 21 час Луцкевич, знову-таки Луцкевич, был приглашен в комнату 1034, 10-й этаж той же самой гостиницы, к проживающему там председателю Союза советских писателей Беларуси Лынькову, где присутствовала также писатель Крапива и заведующий отделом редакции «Известия» Войтинская. Луцкевич пришел в нетрезвом виде и с присутствующими еще выпил несколько стопок шампанского.
шампанского. Примерно 22 часа Войтинская и Крапива из номера ушли, и минут через 10 после них вышел Луцкевич. Момент и обстоятельства падения Луцкевича никто не видел. Можно предполагать, что упал он с 9-го этажа, так как, начиная с 7-го этажа, в лестничной клетке обнаружены отдельные капли крови. При осмотре комнаты, занимаемой Луцкевичем, обнаружены около стола 2 бутылки из-под шампанского и неубранная со стола посуда с запахом вина. Других данных, связанных с происшествием, не обнаружено. Вельми яскравы и шматлікі акцент на бухле. Тело народного поэта хутенько кремировали, и все. Что тут не клеится? Калі коротко, дык приблизно усё. Паколькі доступу да адэкватных дакументаў па гэтай тэме дагэтуль няма, мы можам апіраваць успамінамі, логікай, ну і уласна кантэкстам таго, што адбылося. Вяртаемся на 12 год назад, у 1930. Менавіта тады у Купалы пачаліся вельмі сур'ёзныя праблемы. Беларусізацыя згорнутая, да халерча народу ідзе пад нож. Адна з гучных справаў – справа Саюза вызвалення Беларусі, выдуманая на каленцы савецкімі органамі. А ідэйны лідар, нібыты ідэйны лідар той арганізацыі па тыпу Купала. Яго цягаюць на допыты, што там адбываецца і што з ім робяць следчы, мы дакладна не ведаем. Але чалавек пасля гэтага учыняе спробу самагубства, робіць сабе харакірі ножом, па іншай версіі каўказскім кінжалам. Што важна, перад гэтым пакідае запіску тагачаснаму кіраўніку ЦВК БСР Чарвякову, тыпу «Я ні ў чым не вінаваты». Але выжывае. Чарвякоў пазней сам скончыць самагубствам. Гэта, дарэчы, вельмі цікавая тэма – фатальныя суіцыды. Калі вам цікава, каб мы зрабілі што-небудзь на гэтую тэму, калі ласка, пішыце. Рэпрэсаваны сябры літаратары Купалы – Максім Гарэцкі, Цішка Гартны, Алесь Гурло, Уладзіслав Голубок, Язэп Пушча і так далей. Паэт разумее, што хутка застанецца зусім адзін. Панамарэнка, пра якога ў нас ёсць адмысловая серыя, піша свой знакаміты данос Сталіну, у тым ліку на Купалу і Коласа. Але Сталін вырашае наадварот і дае літаратарам ордэны Леніна. Але нават атрымаўшы тую ўзнагароду, напрыклад, Якуб Колас нічому не верыць. І не верыць, што яго прабачылі, таму працягвае спаць у адзенні, а побач з ложкам захоўвае трывожны чамаданчык з бялізнай і брытвеннымі прыналежнасцямі. Чакае чалавек, што за ім прыйдуць. Купала, дарэчы, таксама чакае. І ўзнікае пытанне, чаму ж іх не забілі менавіта тады? Ёсць версія, што Купала з Коласам спатрэбіліся Сталіну, бо на той момант ужо меўся план ламануцца ў заходнюю Беларусь. А вестка пра іх арышт і смерць адыграла б вельмі непрыемную ролю. А так, жывыя легенды нацыянальнага руху нібыта легітымізуюць прыяднанне новых тэрыторыяў. А знішчэнне пакінулі на потым. Але потым была вайна і ўжо нібыта не да таго. Ну і вось, гэты кашмар для Купалы цягнецца аж до 12 гадоў. Жыццё зомбі, зламанага чалавека. Час по час ён яшчэ піша пад дыктоўку вершы, як і кайфовы Сталін і гэтак далей, але па сутнасці не стварае нічога моцнага, сур'ёзнага, адпаведнага свайму ўзроўню. Дык можа сапраўды самазабіўся? Ёсць беглы, на жаль, дыстанцыйны аналіз ужо сучасных крыміналістаў пра той апошні палёт Янкі Купалы. І вось што ім, крыміналістам, не падабаецца, калі казаць пра версію суіцыда. Поінт нумар раз. Чалавек меў планы. Выступ на наступны дзень па радыё плюс забраць ганарар. Неяк не ўпісваецца сюды і бадзёры настрой самого Купалы. Ну, дзіўна. Поінт нумар два. Самазабойцы звычайна пакідаюць нейкія запіскі. Купала так і зрабіў у 1930 годзе. Тут нічога. Калі, канешне, лічыць, што яна сапраўды існавала, але нехта тую цыдулку забраў і схаваў. Калі так, то пытаннічка, што ў ёй было напісана. 3. На пляцоўцы, з якой ён, Купала, выпаў, ляжала туфля. Зусім нереальна. То бок, атрымліваецца якая міфічная гісторыя? Чалавек зняў бот і скончыў жыццё ў адным боце. Ну, как бы, не. Фактор таго бота акурат кажа пра барацьбу Купалы з кімсьці. У працэсе гэтая туфля і зляцела і засталася там, а Купала паляцеў уніз. 4. Купала падал у пралёт спіной, а не тварам, чамусьці. Парэнчы ў гасцініцы дастаткова высокія. Калі проста бухой, хутчэй падзеш на лесвіцу. Хіба што Купала вырашыў чамусьці пасядзець на тых парэнчах спіной да пралёту і кульнуўся. Ці яго лягенька штурханулі. 5. Пятро Глебка перад сваёй смерцю удакладняў. Бачылі жанчыну ў сінім касцюме і бярэце, якая уцякала па лесвіцы кудысьці наверх. Былі нават згадкі пра 3 мужикоў з вайсковай выпраўкай у цывільным, якія пакідалі, вельмі спешна, зразумела, пакідалі месца трагедыі, то бок саму гасцініцу Масква.
Праблема ў тым, што ніводзін з сяброў пісьменнікаў, якія там прысутнічалі, толкам нічога не распавёў. Толькі ў асабістых размовах і намёкамі. Але Аркадзь Куляшоў, напрыклад, быў перакананы, што Купалу забілі. Месца ў гатэлі «Масква» паказваў са словамі «Вось тут з ім і расправіліся». Пімен Панченка запісаў у дзённіку «Забілі Купалу, заб'юць і мяне». Броўкаў згадваў, што Купала нечага баяўся ў той маскоўскай камандзіроўцы і нават асцерагаўся па вечарах і начах заставацца адзін. Хітры Глебка казаў намёкамі і паўнамёкамі. Жыў як паэт і памёр як паэт. Але ўся гэтая туса пісьменнікаў была надрэсіраваная, што кошт лішняга слова – гэта жыццё. Таму яны і памерлі з гэтай таямніцай, хто раней, хто пазней. У адной версіі ў нумар 1034, у якім была тая туса, нехта патэлефанаваў і запрасіў Купалу. Размова нібыта была настолькі важнай, што Лынькоў усіх астатніх выгнаў на балкон, а пасля Купала выйшаў і не вярнуўся. Па іншай версіі ў нумар зайшла жанчына і перадала Купалу запіску. Пісьменнік яе прачытаў, схаваў кішэнь і акурат пасля гэтага выйшаў. Ёсць версія пра загадкавую журналістку газеты «Известия», якая настаяла, што ёй трэба інтэрв'ю з менавіта Купалам. Той, а давайце з іншымі пісьменнікамі таксама пагаварым. Але тая настойвала толькі асабіста. Што гэта было? Вялікае пытанне. Легендзіраванне пад журналістаў – нармальная практыка спецслужбаў да сённяшняга часу. Асабліва, калі працуюць па, так бы мовіць, віп-персонах. Нічога новага. Ну і ніякага матэрыялу з Купалам, канешне, ніколі не з'явілася. Ёсць версія пра Паўліну Мядзёлку. Гэта даўняе каханне Купалы яшчэ з залатых нашаніўскіх часоў. Муза, так бы мовіць. Ну і вось яна аказалася таксама ў той час у тым самым месцы і ў нейкі перыяд за тыя 10 дзён з 18 па 28 чэрвеня дакладна знаходзілася ў нумары Купалы. А прыкол у тым, што з 1929 году ці 30 па іншай версіі Мядзёлка падпісала паперы і супрацоўнічала з НКВД. Купалу яна, верагодна, шчыра кахала, але ж маглі выкарыстаць яе і ў цёмную, каб тупа выманіць паэта. Мы не ведаем. Жанчыну не карнулі рэпрэсіі, яна памерла ў 1974 годзе ва ўзросце 80 гадоў. Цікава, што Уладзіслава Луцевіч, жонка Купалы, добра ведала тую Паўліну Мядзёлку. Мо раўнавала, але яны ж камунікавалі між сабой. Сама жонка Купалы пасля смерці мужа прысвяціла сябе цалкам мемарыялізацыі Купалы. Але пры гэтым самы блізкі чалавек пісьменніка пра ягоную гібель таксама нічога уцямнага не сказала. За дзень да трагедыі, 27 чэрвеня, жонка Кузьмы Чорнага писала жонце Аркадия Куляшова. «Дорогие, приехали в Москву вчера около 5 часов дня. Черный меня не встретил. Наконец он приехал на вокзал вместе с Глебкой, и мы отправились в гостиницу. Я была свидетельницей отвратительной сцены, которую разыграл Б. это Петрусь Бровка, который называл К. это А. Кучер, самыми оскорбительными словами. Ругался безобразнейшими словами. Его едва выпроводили. Потом Лыньков страдал очень и кончил слезами. Дык на каго сарваўся спакойны, кажуць па жыцці Броўка. Гэта А. Кучер, Азік Еўлевіч Кучер, беларускі савецкі пісьменнік, крытык, драматург, журналіст і далей па спісе. Карацей, заслужаны чалавек. І вось яго, цэлы шэраг даследчыкаў тэмы падаюць як важнага персанажа ў гэтай гісторыі. Ларыса Александроўская, народная артыстка СССР, так і казала: «Ён Купалу і забіў». Някляў, які з ёй размаўляў і наогул усё гэта раскапаў, не мог паверыць. Ну як забіў? Што, скінуў у лесвічны пралёт? А тая не разумела, што той не разумее, бо яны людзі з розных эпохаў. Ну сапраўды, як так можа быць? А можа быць так, што чалавек тупа піша данос. І тут наш пазл пачынае збірацца. Глядзіце, у занятым немцамі Менску у 42-м годзе ідзе перанамінаванне вуліц. У тым ліку на гонар беларускіх нацыянальных дзеячоў. З'яўляецца вуліца Рагнеды, напрыклад, Алеся Гаруна і гэтак далей. Таксама з'яўляецца вуліца Івана Луцкевіча. Гаворка, канешне, пра таго Івана Луцкевіча, які памёр ажна ў 1919 годзе. Таго Івана Луцкевіча, які брат Антона Луцкевіча. Пра іх, дарэчы, у нас ёсць адмысловая серыя. Калі ласка, паглядзіце і падпішыце на наш канал. Але той самы Кучер, нібыта па нейкіх сваіх прычынах напісаў данос: вось на гонар Купалы фашысты перанамінавалі вуліцу ў Менску. Ён для іх герой. То бок чалавек наўмысна паблытаў прозвішчы. І так яно ўсё пакацілася.
Гэтаму даносу далі далейшае жыццё нібыта той самы Панамарэнка, у якога на Купала была старая злосць. Ну, то бок атрымліваецца, што дыспазіцыя дазваляе адыграцца. Данос ідзе наверх з адпаведнымі тлумачэннямі. Луцкевіч, Луцевіч, ну якая розніца, калі ёсць мэта і няма ніякіх перашкодаў. У лютым 1942 году Купалу даводзіцца нават публічна апраўдвацца. Кажуць, што вуліцу, на якой я жыў у Менску, яны, немцы то бок, назвалі маім іменем. Таксама, бачыце, паважаюць пісьменніка. Але будьце вы праклятыя, крывавыя вырадкі, за такую павагу. У дужках зразумела. Я сумленны савецкі чалавек. І гэтак далей. То бок, чалавек апраўдваецца за тое, чаго не было. Кажуць, назвалі, гэта ягоная цытата. То бок, ён нават не упэўнены, што гэта адбылося. Але працэс ужо круціцца. Яно ўсё ідзе наверх. Магчыма, таму ніякага 60-годдзя Купалы і не плануецца, бо ягоны лёс ужо вырашаны. Маўляў, немцы робяць жывога класіка сімвал, дык лепш яго проста ціха забіць, бо раптам што. Вось так пасеанс і складваецца. І менавіта таму чалавек едзе ў Маскву без жонкі, і менавіта таму гэтай прапанову выпіць увесь час, хоць яму і нельга. І менавіта таму бутэлькі ў нумары і спальванне ў краматорыі па-хуткаму. Каб яно проста сашлося, няма чалавека, няма праблем. І таму Броўка крыў гэтага кучара, бо ў гэтай вузкай тусоўцы людзі скумекалі пра той данос і зразумелі, што тым ці іншым чынам купалі кабзда. Есть сведчанне письменники Анатолия Тараса. Еще когда я был 13-летним подростком, мой отец Евхим, который в 42-44 годах служил сначала в Центральном, а потом в Белорусском штабе партизанского движения, когда как-то зашла речь про Купалу, вдруг сказал: «Купала? А, поэт? Я знал его лично. Его наши хлопцы убили». Как убили? Ну, был приказ ликвидировать. Его подпоили в ресторане и, когда повели наверх, в номер скинули в пролет между 9 и 10 этажом. То есть отец знал тех, кто это сделал. Он говорил, что это сделали двое сотрудников НКВД, которых он знал лично. Причем у отца это звучало как-то очень обыденно. Он вообще был человек далекий от всей этой литературной жизнью. Купалу знал, потому что до войны оформлял ему обложки нескольких его книжек. Отец был связан с типографским делом. Купала даже был у нас дома. То есть для меня лично никакой сенсации в истинной причине его смерти никогда не существовало. Смерть Купалы никакой не несчастный случай. Прах Купалы привезли ў Менск і пахавалі на вайсковых могілках толькі праз 20 гадоў пасля смерці. Уся творчасць і шматлікія выданні, роўна як і экспазіцыя ў яго музеі, былі жорстка цэнзураваныя. Афіцыйная версія смерці – няшчасны выпадак. Калі мы кажам пра няшчасны выпадак, напіўся, зваліўся, адчуваецца матыў «сам вінаваты». І ёсць адчуванне, гэта нам акурат і хацелі пакласці ў галову. Але пытанне насамрэч толькі ў тым, ці чалавека давялі да самазабойства, ці тупа забілі, што на падставе фактаў верагодна на адсоткаў 80. Будзённа забілі, бо гэта не выклікала ніякіх эмоцыях у тых, хто гэтым займаўся. Павесіўся, паслізнуўся, перапіў, сэрца адмовіла. Гэта стыль тагачасных спецслужбістаў. Іншае пытанне. Калі забілі, колькі імёнаў у тых забойцаў? Азі Кучар, Панамарэнка, таямнічая жанчына ці жанчыны, чувакі ў штатскім, якія хуценька збеглі, Сталін, уся савецкая сістэма. Як у Бібліі, імя ім легіён. Купала адзін, а яго забойцаў вельмі і вельмі шмат. Для нас вельмі важна трымацца сваёй праўды і свайго слоўніка паняткаў. Забілі, значыць забілі. Роўна як і Алеся Пушкіна забілі, і Вітольда Ашурка забілі, і Тарайкоўскага, і, на жаль, гэтак далей. А што яны там пісалі ў сваіх паперках, гэта ўжо не істотна. У Беларусі і ад каранавіруса нібыта не паміралі. Людзям пісалі іншыя дыягназы. Нагадваю, мы канал «Заглянне сонца». Канал, які з нядаўніх часоў робяць беларусы, за што наша каманда вам вельмі удзячная. Адпаведна спасылкі на крыптарахунак, на Buy Me Coffee, вось тут дзесьці збоку знаходзіцца кнопка «Супер дзякуй», усё тут. Усе адпаведныя спасылкі ў апісанні відоса. Давайте падтрымліваць адзін аднаго і беларусець разам.